Меморыяльная дошка Васілю Быкаву была зроблена ад пачатку лютага гэтага года, і ўжо у пачатку траўня праца была скончана. Было 3 мастацкіх рады, на якіх там абмяркоўвалася выгляд. По 2 радам было ухваленне, што выбрана такая кампазіцыя і зробленыя ўсе ўзгадненні. Ну і вось разам я з архітэктарам Віктарам Івановичам Карака зрабілі вось гэтую працу. Зроблена на метале з латуні, траўленне, там тэкст аднаго аркуша з машынапіснай і рукой напісана Васілем Быкавым тэкст «Атака», і бронзавая галава і тэкст, што ў гэтым доме жыў і ствараў Васіль Быкаў, народны пісьменнік Беларусі.